На Белсаті навіны коротка пра галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю. Накіроўваўся ў Санкт-Петербург, але вымушана вярнуўся ў Менск. Самалёт кампаніі «Белавия» развярнулі на падлёце да аэрапорту Плукава. Прычынаю стаўся моцны снегапад. Як паведамілі ў прэсавай службе Плукава, прыём і адпраўка паветраных суднаў прыпыненыя для ачысткі ўзлётна-пасадачных палос ад снегу. Вышыня снежнага покрыва ў Петербургу дасягнула 24-29 сантыметраў. Аднавіць палёты плануюць пасля нармалізацыі ўмоваў надвор'я. Самалёт кампаніі «Белавия» выконваў рэйс з Менску ў Санкт-Петербург а 8:17. На борце было 90 пасажыраў. Міністэрства ўнутраных справаў аднавіла так званы спіс грамадзянаў Беларусі, датычных да экстрэмісцкай дзейнасці на 22 асобы. Сярод іх апынуўся Чэслаў Герасімовіч, IT-спецыяліст, якога раней судзілі на 5 гадоў калоніі за данаты. Чэслаў Герасімовіч у мінулым праводзіў трэнінгі па псіхатэрапіі. З 2011-го працаваў тэсціроўшчыкам. У 2022 пераехаў у Літву, але неўзабаве вярнуўся ў Менск. У жніўні 2024 мужчыну затрымалі і апублікавалі з ім пакаяннае відэа. На ім Чэслаў цвердзіць, што быў падпісаны на каналы, прызнаныя экстрэмісцкімі, 4 разы данаціў экстрэмісцкім фармаванням і зарэгістраваўся ў чат-боце «Плана перамога». У Віцебску разбіўся на смерць 22-гадовы кіроўца. Мужчына не справіўся з кіраваннем, зляцеў з дарогі і ўрэзаўся ў слуп. Пра трагедыю паведаміў віцебскі аблвыканкам. Інцыдэнт адбыўся на вуліцы Навалучанскай. Кіроўца «Сузукі Гранд Вітара» ехаў у бок вуліцы Максіма Горкага. Ад атрыманых траўмаў мужчына памёр на месцы здарэння. Інфармацыю пра тое, што украінскае войска ўзяла ў полон 2 паўночна-карэйскіх салдатаў, пацвердзіла Нацыянальная служба выведкі Паўднёвай Карэі. У суботу прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі апублікаваў фотаздымкі і дакументы палонных. У ваенных білетах указана, што яны з Тывы, расійскага рэгіёну ва ўсходняй частцы Сібіры. У прэс-службе украінскага прэзідэнта адзначаюць, што гэта наўмысная спроба схаваць прысутнасць замежных вайскоўцаў на вайне Расіі супраць Украіны. Цяпер паўночна-карэйскія салдаты знаходзяцца ў Киеве, і з імі працуюць следчыя службы бяспекі Украіны. У палон паўночна-карэйскія салдаты трапілі 9 студзеня. Колькасць ахвяр у выніку лясных пажараў у Каліфорніі павялічылася да 16 чалавек. Яшчэ 13 асобаў у акрузе Лос-Анджелес лічацца зніклымі без звестак. Улады абвясцілі новую эвакуацыю пасля таго, як у суботу вецер змяніў кірунак. Больш за 150 000 чалавек трапілі пад тэрміновую эвакуацыю. Пажарная і авіяцыя працавалі кругласуткава, каб стрымаць распаўсюджанне 6 адначасовых узгаранняў па ўсёй акрузе. Найбуйнейшыя лясныя пажары ў гісторыі ЗША, што распачаліся ў аўторак, прывялі да адключэння электраэнергіі, эвакуацыі жыхароў, закрыцця шэрагу установаў. Агонь знішчыў амаль 10 000 будынкаў. Яшчэ 57 000 збудаванняў знаходзяцца пад пагрозай. Міфічныя драконы, каты-талісманы. Гэткая выява ўпрыгожыла палі ў правінцыі Чаанграй у Таіландзе. Малюнак можна пабачыць з вышыні птушынага палёту, а створаны ён з высажанага рысу розных гатункаў. Твор распрацаваў мастак, пасля чаго з дапамогай штучнага інтэлекту і GPS вызначылі каардынаты зямлі, усталявалі драўляныя колы і нацягнулі вяроўкі для эскізу. Што атрымалася, глядзіце ў нашым матэрыяле. Па кітайскім календары гэты год смока. Адсюль натхненне. Мы хацелі зрабіць фігуру смока ў якасці сімвалу году разам з катом, які з'яўляецца талісманам нашага рэгіёну. Да таго ж наш рэгіён сутыкнуўся з крызісам, выкліканым паводкай. Вы можаце пабачыць сабакі, котак, што плаваюць на вартавальных колах, якія клічуць на дапамогу. Мы верым, што смок мае забраць негатыў і крызіс неўзабаве скончыцца. Мне падабаецца смок, калі вы уважліва паглядзіце на дэталі, луску, кіпцюры, пысу. Усе яны складаюцца з розных колераў і гатункаў рысавых раслін. Спадарства, даведацца актуальныя навіны вы можаце і ў нашым тэлеграм-канале. QR-код на вашых экранах. Подписывайтеся на канал, калі вы не жывеце ў Беларусі, каб быць у курсе апошніх падзеяў разам з Белсатам.
У мяне на гэтым усе навіны. Падсумаванне інфармацыйнай карціны дня глядзіце о 20-й аб'ектыве. Заставайцеся з Белсатам.